Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры праграма «Урокі гісторыі». Запрашаем у падарожжа падзей, асоб і фактаў. Вучыцеся разам з намі. Добрый дзень, сябры. Перад мікрафонам Сяржук Брышцель і кандыдат гістарычных навук Андрусь Унучык. Сёння мы пагаворым пра друкарню Кухты. Прывітанне, Андрусь. Прывітанне, Сяржук. Прывітанне, шаноўныя слухачы. Распавядзіце, калі ласка, пра Марціна Кухту. Марцін Кухта – чалавек, які зрабіў вельмі шмат для выдання беларускіх кнігаў у пачатку 20 стагоддзя. Это друкар, літоўскі друкар, літовец паводле нацыянальнасці. Ён нарадзіўся у цэнтральнай такой сярэдняй Літве у 1875 годзе. Ось у мінулым годзе было 150 год з дня ягоных народзінаў. Ён пражыў даволі доўгае жыццё, памёр у 1956 годзе і за сваё жыццё выдаў мноства кніг. У тым ліку асноўныя творы, першыя творы Максіма Базановіча, Янкі Купалы, Якуба Коласа. Ягоная друкарня друкавала газету «Наша Ніва», «Наша доля», газеты «Гоман». Выдаў першую беларускую граматыку для школ Браніслава Тарашкевіча. Чалавек, які, можа быць, зрабіў для беларускага кнігадруку найбольшы ўнёсак, калі казаць пра самы пачатак 20 стагоддзя, пра час нашага нацыянальнага адраджэння. Віленская друкарня ад ідэі да рэалізацыі. Тут цікавая гісторыя. Марцін Кухта, ён хацеў быць друкаром тады, калі яшчэ не было друку на літоўскай мове. Таму што ягоная мэта, ўсё ж асноўная мэта была друкаваць па-літоўску. А той момант быў забаронены друк лацінкай у расійскай імперіі, а ён жыў на тэрыторыі расійскай імперіі. Але нягледзячы на гэта, ён паступае на курсы, ён ідзе нават у ваенную друкарню. У 1890 годзе паступае на курсы наборшчыкаў у гэтай віленскай ваеннай акругі. Пазней вучыцца ў Пецярбургу, а нічога няма, ніякіх друкарняў, дзе яму прымяняць. Но ён не хоча там друкаваць проста там губернскія ведамасці ці яшчэ што. Яго ляжыць душа, каб друкаваць кнігі на літоўскай мове, лацінкай. І вось 1905 год адбываецца лібералізацыя ў расійскай імперіі і дазвол на друк па-літоўску, па-польску, па-беларуску, па-украінску, вось на ўсіх мовах. І ён разам з Пятрасам Вілейшасам, яны арганізоўваюць друкарню. Прытым у самым цэнтры Вільні, на вуліцы Дварцовая, 4. Па гэтым адрасе ўзнікае ягоная друкарня. Ён адразу прыцягвае вялікія фінансавыя сродкі, закупляе вялізную колькасць шрыфтоў, кірылічных, лацінскіх. Напрыклад, казалі, што разам агульна ўзятыя шрыфты, а літары даволі цяжкаватыя, яны важылі больш за 300 пудоў, толькі вось абсталявання. Наймае 20 чалавек, наборшчыкаў, такая цэлая фірма, і пачынае друкаваць. Першая вось гэта літоўская газета, такая «Лятува Жынас», літоўскае жыццё. І ўжо з 1906 году, з лістапада, пачынае друкавацца «Наша Ніва». Прытым «Наша Ніва» яна выходзіла двума шрыфтамі, кірыліцай і лацінкай. Таму вось гэтая рэалізацыя, на той момант трэба сказаць, што яму ўжо там 31 год, і вось пачынае ажыццяўляцца ягоная мара. Ён друкуе за вось гэтыя гады, з 1905 да 1914 за 9 гадоў, па-літоўску толькі больш за 300 кнігаў. Ён друкуе польскія выданні, ён друкуе беларускія выданні, да яго звяртаюцца ўсе, хто хоча друкаваць на вось гэтых мовах раней забароненых. Давайте пагаворым пра беларускія выданні. Беларускі кнігадрук на пачатку 20 стагоддзя. Беларускі кнігадрук ён меў у параўнанні з літоўскім самыя такія, можна сказаць, слабыя пазіцыі. У якім сэнсе? У літоўскім кнігадруку была велізарная гісторыя друку па-за межамі расійскай імперіі. І пасля кніганошы пераносілі на тэрыторыю ўжо вялікай Літвы, як яны казалі. Там, дзе Коўня, сюды бліжэй пад Вільню. А у беларускім кнігадрукаванні такога фактычна не было. З 1863 да 1904 году выйшла толькі 9 кніг на беларускай мове. Нават кнігамі цяжка назваць, 9 брашурак, скажам, агульным аб'ёмам 160 старонак.
можам уявіць, што гэта за выданне. І тут раптам ёсць дазвол. Ёсць Ватасілы, ёсць браты Іван Антон Луцкевічы, у Пецярбургу ёсць Вацлав Івановскі, Браніслав Эпімах Шыпіла, закладваецца беларуская выдавецкая суполка «Загляне сонца і ў наша ваконца» і закладваюцца рэдакцыі газеты «Наша Ніва». І пачынаецца гэты кнігадрук. Выдаюць раней забароненага Францішка Багушевіча, выдаюць творы цёткі, падыходзяць зборнікі Купалы, Коласа, але самае галоўнае сама газета «Наша Ніва». Кніжку яны рыхтуюць даволі доўгі час, а газету трэба выдаваць кожны тыдзень 2 шрыфтамі. І тут, конечно, без дапамогі Марціна Кухты, без ягонай прапускной здольнасці адразу выдаваць шмат газет, беларускі друк проста бы не абышоўся. Таму менавіта для выдання беларускіх газетаў гэта друкарня была проста незаменная. Найбольш славутыя выданні Марціна Кухты. Трэба сказаць, што калі пра беларускія выданні казаць, напэўна, «Вянок» Максіма Бадановіча, 2000 асобнікаў, 1913 год, на грошы Магдалены Радзівіл. Выходзіць гэта кніжка, і нават перад смерцю Максім Богданович ён узгадваў, што я не самотны, я кнігу маю з друкарні пана Марціна Кухты. І гэта, конечно, было для яго вялікім пацяшэннем, што адзінае прыжыццёвае выданне ягонага зборніка. А таксама вялікая справа, што першая граматыка для школ. Гэта велізарны наклад, 1918 год, калі немагчыма было нідзе надрукаваць. Марцін Кухта ён здолеў надрукаваць, і гэта стала асновай для беларускай літаратурнай мовы. Таму гэта 2 выданні назваў. Камерцыйны бок друкарскай працы. Гэта вельмі цікавы момант, тому што камерцыйны бок, ён чым вызначаўся? Тым, што, напрыклад, кожны нумар нашай Нівы набор толькі каштаваў 45 рублёў. Часам набіралі ў крэдыт. Напрыклад, каб усю беларускую выдавецкую справу арганізоўваць, за год у 1914 годзе патрэбна было каля 20 000 рублёў. То мы можам уявіць, які абарот капіталу гадавы быў вялікі. І што вельмі цікава, Марцін Кухта, ён даваў магчымасць неяк адтэрміноўваць плацяжы. І гэта для беларускага кнігадруку было выратаваннем. Цікавыя гістарычныя факты існавання друкарні. Трэба сказаць, што адным з такіх вельмі цікавых гістарычных фактаў гэта з'яўляецца тое, што часам канфіскоўвалі нумары нашай Нівы. Проста цэнзура казала, што гэтыя нумары нельга пускаць у распаўсюд. І друкарня павінна была здаць усе нумары забароненыя. Дык наборшчыкі, яны патаемна выносілі ўжо надрукаваныя нумары і распаўсюджвалі. Такім чынам нават канфіскаваныя нумары, частка іх даходзіла да свайго чытача. Давайте звернем увагу на каментар навукоўца і культуролага Алеся Сушы. Марцін Кухта – адзін з самых адметных друкароў беларускай кнігі пачатку 20-го стагоддзя. Ягоная друкарня стала фенаменальнай з'явай у гісторыі беларускай культуры. З яе пачалася сучасная беларуская літаратура. Яна звязала пачаткі сучаснага беларускага кнігавыдання з пачаткамі кнігавыдання літоўскага. У сувязі з гэтым я прыгадаў словы Якуба Коласа. Кнігі жывуць да тых часін, пакуль іх не толькі чытаюць, але і перачытваюць. Дзякую, што далучыліся да нашага праекту. Калі ў вас ёсць пытанні, пішыце, каля ласка, на адрас Трансусветнае радыё, урокі гісторыі. Паштовая скрынка 45, індекс 22 40 20, горад Брест 20, Беларусь. Пакідаю для сувязі электронную пошту rmtwr.by@gmail.com. Шукайце нас на сайце twr.fm. До новых сустрэч!